Прывітаннечка! Гэта крынж тыдня. Праграма на Еўрарадыё, дзе мы смеемся з нахабнай махровай прапаганды. Асноўная ўвага Беларусі, але не забываемся і пра расійскіх прапагандыстаў, і пра іншую крынжаціну. Зараз самі ўсё пабачыце і пачуеце. Нешта дзіўнае адбывалася днямі перад музеем Вялікай Айчыннай вайны ў Мінску. І я нават не пра эфемерную фігуру справа. Уся ўвага на дзяўчынку злева. И дарите только доброту, чтобы на земле не было места злу, жестокости и войнам. Беларусь. Хаця, што тут дзіўнага? Проста дзяўчынка яшчэ не сапсаваная прапагандай, а гэта было яе кароткае і яснае выказванне з нагоды 17 верасня 1939 года, калі сталінскі рэжым, узяўшы ў хаўруснікі Гітлера, уступіў у Другую сусветную вайну. Паспяховага юрыста з ЗША Юрася Зяньковіча ў 2021 годзе асудзілі ў Беларусі за падрыхтоўку дзяржперавароту і замах на Лукашэнку. Вось як ён выглядаў да таго, як патрапіў за краты. А вось як выглядае цяпер, пасля 3,5 гадоў беларускай калоніі. Гэта ўжо канцлагер ці яшчэ не? А вось рэклама новага прапагандысцкага сайта, запушчанага беларускімі ўладамі. Хаця больш падобна да пачатку фільма для дарослых. Newsby. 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 Узнаешь. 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 Первый. Ну, можа, там і сайт для дарослых, хто ведае. Я не ведаю, бо я не заходзіў, бо не разумею, на каго разлічаная гэтая рэклама і чаму для яе не знайшлося ніводнага мужчынскага рота. Грамадзянін Расіі памяняў рукі на бутэльку каньяку. Жахлівы крынж раскапалі расійскія журналісты. А как вы оказались на войне? Заключил контракт с Министерством обороны. А почему решили заключить контракт? Расскажите эту историю. Поспорили с другом, возьмут меня по контракту или нет. Ну, взяли. А если бы не взяли, что бы вы выиграли в споре? Бутылку коньяка. Ну, уже часто думаешь, это того не стоило, этого спора этого. А почему не стоило? Ну, без рук остался, инвалидом. Прабачце, я памыліўся. Бутылку каньяку гэты грамадзянін Расіі ў спрэчцы прайграў. Ну, што тут сказаць? Яно таго не каштавала, але гэта было відавочна і да таго. Беларускі дэпутат незадаволены працай заходніх медыяў. Яны, дрэнныя такія, чамусьці не распавядаюць, як добра жыць у Беларусі. В Европейском Союзе информационная политика выстроена таким образом, чтобы искажать ту реальную действительность, которая у нас в стране. Вот. И они не доносят реально до своих граждан ту ситуацию, которая у нас складывается и в плане потребительского рынка обеспеченности товарами. Вот приходим мы в наши магазины, мы смотрим. Ведь у нас сегодня свое собственное производство, и мы полностью обеспечены продовольственными товарами. Пакінем задушкамі тое, што народны абраннік выдае за вялікае дасягненне проста тое, што на палічках у беларускіх крамах ёсць хлеб і кілбаса. Ён нарадзіўся ў СССР, таму ў яго вачах магчымасць нешта набыць у краме сапраўды можа выглядаць як дасягненне. Але як ён уяўляе навіны пра гэта ў замежных медыях? BBC. У Беларусі ў крамах прадаецца кілбаса. Нью-Йорк Таймс. У гастраномы ў цэнтры Гродна завезлі дастаткова солі і грэчкі. А паралельна беларуская прапаганда, не стамляючыся, хлусіць пра жыццё на захадзе. То ў іх у Польшчы голад, то Швейцарыя замярзае 3-й год запар, ды ніяк не змерзне. Іх паслухаць, дык паўсюль катастрофа.
І толькі ў Беларусі кілбаса. Гэта быў крынж тыдня на Еўрарадыё. Праз пару дзён будзем разбірацца з наступнай порцыяй хлусні і прапаганды. А пакуль усім міру, разборлівасці і добрых, праўдзівых навінаў.